Ну што ж, відаць, узяліся за мяне сур'ёзна і, як я і меркаваў, папярэдняе блакаванне і выдаленне кліпу воінаў ранку было невыпадковае і адраснае. Дарэчы, тыдзень таму хлопцы з Сімбаль Бай перазалілі мой кліп у сябе, і ён дагэтуль там вісіць, і ніхто яго не чапае. Ну а сёння зранку я пабачыў, што заблакаваны чарговы выпуск ЧБ на тэму «Як нам аб'яднацца». Афіцыйная прычына – парушэнне аўтарскага права на фрагмент інтэрв'ю з Філіпам Кіркоравым, у якім той дэманстраваў ступень свайго халуйства, а таксама сваёй прадажнай любові да Лукашэнкі. Заяўнік парушэння – гэта нейкая кантора Медіакуб, пра якую ў гугле я не знайшоў нічога цікавага, а найперш сувязі з лукашэнкавым каналам УНТ, на якім уласна інтэрв'ю і было змешчанае. Пры гэтым выкарыстанне фрагменту цалкам адпавядала прынцыпу добрасумленнага выкарыстання. Адзін з прыкладаў гэткага добрасумленнага выкарыстання, які прыводзіць уласна сам YouTube, гучыць наступным чынам. Добрасумленнае выкарыстанне дазваляе паказванне кароткіх урыўкаў чужога твору з выказваннем знакамітасці з мэтаю разгляду альбо пасмяяцца са сказаных словаў. Кіркораў распавядаў пра тое, які Лукашэнка цудоўны і колькі дабра яму Кіркораву, а таксама разумення і рэспекту Лукашэнка даў. І ўсё гэта на тле масавых рэпрэсіяў, якія ўлады чыняць сёння літаральна па ўсёй краіне. Мы маем дзясяткі палітвязняў. Толькі за 2,5 апошнія месяцы больш за 1140 затрыманых, збітых і зняважаных. Толькі за 14 і 15 ліпеня цягам 2 дзён былі затрыманы 420 чалавек. 190 чалавек атрымалі 2607 сотняў арышту па палітычных матывах, гэта больш за 5,5 гадоў. 333 чалавекі атрымалі штрафы на агульную суму больш за 265 тысяч рублёў. А прыкарытны халуй з суседняй дзяржавы распавядае нам, беларусам, які Лукашэнка цудоўны, і якія мы, беларусы, дурні, таму што не любім і не цэнім Лукашэнку гэтак, як любіць і цэніць яго Кіркораў. Усе мае апеляцыі былі адхіленыя цягам літаральна 10 хвілінаў, хоць на разгляд кожная з іх YouTube дае да месяцу часу. То бок на тым баку манітору сядзеў нейкі чувак і онлайн адфутбольваў мае апеляцыі. Каб пазбегнуць другога страйку і гэткім чынам зменшыць рызыку знішчэння ўсяго майго каналу, мне давялося выкінуць фрагмент з Кіркоравым. Затое ў выніку атрымалася вярнуць уласна відэа, а таксама вярнуць і вашы каментары. Ну не будзе ў мяне на канале чарговага халуя Лукашэнкі. Ну нічога ж страшнага, перажывем. Ну і па скрыптум. Смешнае супадзенне, але гісторыя з наездамі на мой канал паўтараецца яшчэ вось у чым. Як і ў першы раз, гэтак і зараз, блакаванне маіх відэа адбылося літаральна за некалькі гадзінаў да таго, як я збіраўся апублікаваць чарговы выпуск ЧБ. І кожны раз на адну і тую ж тэму – траянскія коні байнету. Выпуск пра псеўдаблогерах, падмацаваны канкрэтным прыкладам, практычна гатовы, але зноўку адкладваецца на некаторы час. Папросту хачу паспрабаваць мінімізаваць рызыку чарговых страйкаў і спадзяюся, што цягам наступных некалькіх дзён ўсё-ткі пра траянскіх коняў на нашым канале мы пагаворым. Ну а пакуль што прашу вашага падтрымання. Стаўце падабайкі, пакідайце каментары, падпісвайцеся на канал і дзяліцеся відэа са сваімі сябрамі ды знаёмцамі. Згуртаваная, матываваная аўдыторыя – гэта вялізная сіла, якая здольная, прынамсі, наблізіць змены да лепшага ў нашай краіне. Будзьма разам. Жыве Беларусь!